Усім прывітанне ў чарговы раз. Стрымы з варшаўскай студыі Еўрарадыё працягваюцца і працягнем нашу размову. Сёння ось я со сваёй каляжанкай, так што Марыя Калеснікова і Зміцер Лукашук вітаюць вас таким вось выдатным дуэтам. Да, дуэт, як там правильно сказать, гендерна правільным дуэтам. Ось, тым не менш, вітайце. Нарэшце мы можем у нашай студыі варшаўскай сустрэць кіраўніцу легендарнага вольнага хору. Добрый день. Добрый день, вітаю. Прывітанне. Як вы бачыце, по-ранейшаму я не толькі не называю нейкіх там імёнаў, якіх і не ведаю, але і моя суразмоўца, наша суразмоўца зараз у сваім жыццёвым сцэнічным вобразе, таму што не прыйшоў, я так разумею, час яшчэ зняць маску. Чакаем. Давайте тады, можа быть, крышачку. Ужо ўсе нас чулі пра вольны хор, бачылі запісы, каму ж ці пашчасціла і трапіў на канцэрты. Але воля, можаце крыху так у гісторыю зазірнуць і расказаць, а як вогуле нарадзілася ідэя вольнага хора? Ну, гэта было так даволі натуральна для ўсіх тых, хто быў на самом пачатку. Калі мы ўсе з вами жылі ў гэтым страшэнным часе у жніўні, і ну, немагчыма было все это трымаць у сябе. Генеральны сам рух, вось такі музычны, ён пайшоў ад супрацоўнікаў беларускай філармоніі, то бок это былі людзі, якія там працуюць. Это былі людзі з аркестраў, з розных хароў, з розных калектываў, якія проста вырашылі, зрабілі такі смелы крок, выйсці на ступенькі, заспяваць магутны Божа. Ну, для мяне гэта вось нейкі цуд, што яны, дзякуй Богу, выбралі вось такі спосаб выказвання, да, таму што, ну, зразумела, што выйсці там пайграць на скрыпкі, там, ці, ну, это не было б такога, там, эфекта, да. А тут людзі нават там просто кампазітары, музыказнаўцы і спевакі, яны выйшлі і заспявалі такую простую, зразумелую ім песню, якую ў глыбіні душы, ну, амаль усе адчуваюць такі, ну, сваім сапраўдным гімнам, такім, калі мы там можам казаць, такім гімнам не тое, што нацыянальны гімн, а такая малітва, якая можа нават выконвацца, не ведаю, зусім светскім чалавекам. Ну, вось гэта такі был крок. Я сама ўбачыла гэта ў соцсетках на гэтым днём. Я просто, мне накрыла просто такой хваляй там слёз уже іншых, такой просто такой стан просто, што якія яны смелыя. Гэта дзяржаўныя там людзі, якія заўсёды працуюць пры дзяржаве, они заўсёды так трываюць такую, ну, нейтралачку, да, такая пазіцыя, там трэба і, да, мы супраць, але там не высоўваемся тут, но гэта был крок для мяне. Я патэліла таму, я там, конечно же, всех пазнала і патэліла таму чалавеку, які там троху там кіраваў працэсам, запыталася, што як, я казала, што ну, вось у нас такі был пасыл, мы гэта зрабілі і будзем рабіць заўтра. І мы заўтра таксама прыйдзем заспяваць магутны Божа. Я адразу стала пытацца, а толькі магутны Божа, а можа там заспеваем пагоню, яшчэ што. Не-не-не, ніякай палітыцы. Мы так только ціхонечка, вось магутны Божа. Ну, дзякуй Богу за магутны Божа. Магутны Божа не палітыка. Ну да, то бок не тады. Яшчэ была ж незабаранёная песня, і просто такая, ну, максімальна нейтральная вот з іх погляду. Ну, а так як я кіраўнік, у мяне і свой хор уже там 15 гадоў, то гэты самы дзень я напісала свайму хору. Ну, не тое, што ультыматыўна, но гэта так гучала, што заўтра, а першы мы там, ці мы больш не хор. Ну, для мяне просто гэта было... Не, вы, конечно, можете, як хочаце, але не дай Бог. Да? Ну, я зразумела, што вось, калі мы там не далучымся, і я напісала, відаць, ужо, ну, усім, кого я ведала, людзі, там ёсць нешта адбываецца неверагоднае. Гэта, ну, ведаць, такое свята дырыжора, вось ты, калі харавік, калі это твоя справа жыцця, і заўсёды гэта, ну, цікава там нейкаму маленькаму колу, а тут яно выйшла на вуліцу, штосьці такое, пакуль яшчэ нам не зразумела, што з гэтага будзе, нічога не зразумела. Наступнага дня я прыехала 170 кіламетраў спець магутны Божа, сустрэцца там са сваім хорам. На ступеньках ужо было там
2 разы болей людзей, таму што далучыліся, то бок это все так спрацавала, Хваля такая. да, заклік, і ўсе там з розных хароў, там сустрэлі столькі знаёмых, і там штосьці мы яшчэ заспявалі, відаць, купалінку, мой родны кут. Уже ад першых крокаў я зразумела, што бяда ў нас, нам няма чаго спяваць. І вось сабралася вялікая колькасць людзей, які ўмеюць спяваць. А што мы можам заспяваць беларускага? І вось у мяне ў той момант таксама так стрэльнула, што мы пражылі столькі гадоў, мы жывем у сваёй краіне, гэта мая прафесія ўвогуле, а гімнаў, песен сваіх не ведаем. Дзе гэты ноты браць, як гэта все, гэта ж хор, да, это ж трохгалоссе. І тады сталі там, а што ты ведаеш, гэта просто было так, выглядала там для мяне так разгубленасць такая. Слухайте, так 15 гадоў хор, ну вот прынамсі ваш існуе. Дык а што вы спявалі, калі раптам сутыкнуліся з такой, што няма чаго спяваць? Не, насамрэч, самае дзіўнае, што вот менавіта мой хор, 70% рэпертуара это беларуская музыка, але это сучасная музыка, кампазітарская. У мяне свая была місія. У нас ёсць, напрыклад, шэраг просто геніяльных кампазітараў, якія пішуць у стол, ці просто іх спяваюць вельмі мала. Я даставала такія творы, але это не песні, якія спяваюць на вуліцы, это не гімны, гэта сур'ёзная музыка складаная, яна ввогуле не для вуліцы. Я кажу про тое, што вось цэлы пласт музыкі, вось такой песеннай, гімнічнай, такой маршавай, няма ў нас. То бок это тыя песні, якія калісьці спяваў хор Унія. Гэта там 20 гадоў таму, адзіны хор. І нейкім чынам, як жанр сам, жанр такой, гэта называецца харавая песня. То бок у кожнай краіне ёсць такі жанр, ён вельмі папулярны, да, вось у Швецыю, у Германію прыязджаюць, усякія песні, якія яны адкрываюць. Тоўстыя талмуды. Так, і яны там спяваюць па нотах. На 3-4 галасы, яны спяваюць менавіта харавую песню. То есть чым яны адрозніваюцца? Ад проста песня, якая там аднагалосная, там куплетная там форма, а тут яна распісана на галасы. Тут такі жанр. І у нас он быццам бы яго і не было ніколі. І я таксама задала себе так пытанне, так цікава, як я умудрылася вывучыць у музычнай школе, у музычным каледжы, скончыць акадэмію музыкі і просто нічога не ведаць пра такі жанр і не ведаць гэтых песен, і не ведаць такіх прозвішчаў, там, як, не ведаю, там, Тыраўскі, там, шмат такіх просто... Равенскага мы слышали, але акрамя магутнага Божа, я нічога не ведала. Гэта был таксама сорам на маю голову. Гэта просто такая палітыка была, атрымліваецца. Гэта не тое, што ты вінаватая ў нечым, а гэта таму, што была такая палітыка дзяржаўная. Можа, патрэбы просто раней не было. І патрэбы нам не было таксама, канешне. Не, я разумею, што палітыка, мы все з вами разумеем, гэта было ва ўсіх галінах, калі спрабавалі там сваё засунуць апошняе месца, але хто мне замінаў шукаць, да, то бок ўсё роўна сабе віны не здымаю. Таму што калі зараз пашла патрэба, і для мяне вось, троху у бок ад гісторыі, як вольны хор, а больш пра рэпертуар. І калі я стала займацца пошукам твораў, рабіць там аранжыроўкі, які просто збіраць гэтыя творы. Перадусім, я думаю, звярнуся да нашых музыкаведаў, музыказнаўцаў, да, тых, хто займаецца ўвогуле такімі архівнымі працэсамі. І для мяне было такім шокам ужо сур'ёзным, а што няма нічога. А няма ніякай збораў такіх твораў. То бок ніхто з музыказнаўцаў такіх прац, да, они же там выпускаюць кансерваторыі колькі там за год. То бок это может быць класнай там дысертацыяй, дыпломнай працай. І аказалася так, што ёсць гэтыя творы, якія былі надрукаваны ў замежных і знаходзяцца ў замежных бібліятэках у Лондоне, у Бельгіі, да, гэта пасля вайны яны там друкаваліся. І яны там у такім стане, у такім зусім аматарскім. Некаторыя напісаны такі на машынкі просто, некаторыя там, такімі дзіўнымі, недаробленымі, такімі сырымі, некаторыя ў добрым стане. Але вось 21 год рэабілітацыі, і яны не вярнуліся, то бок на радзіму, нармальным чынам. То бок афіцыйны, каб яны гэтыя ноты забраць з бібліятэк, дзякуй, што захавалі, выдаць іх у нармальным выглядзе, зрабіць іх аранжыроўкі трэба было на ўсе магчымыя толькі склады, ад дзіцячых хароў да дарослых, а гэтых праца не было зроблена. І вось для мяне гэта, да, воласы просто ставалі дыбам, як так можа быць? І таксама пра сябе, як так атрымалася, што гэта не адна, не две, гэта просто кожнае прозвішча, да, калі ты ведаеш там Мікола Шаглоў-Куліковіч, там за ім же, ведаю, 50 твораў, гэта цэлы пласт музыкі, такіх там прозвіш для сябе адкрываеш там дзесяткамі. І нейкім чынам гэта стала такой маім мэтай, вось мэтай жыцця апошнім часам,
даставаць, рэабілітаваць і выдаваць. І першы зборнік атрымалася зрабіць яшчэ ў Беларусі, афіцыйны нават ён пашоў па крамах. Мы зрабілі распаўсюд просто па ўсёй краіне, ва ўсе навучальныя установы, дзе толькі можна было. Уже другі так зрабіць было немагчыма, ён тут падпольна. То бок мы не можам яго, мы его выдалі невялікім тиражом, але мы не можам гэта вярнуць на Беларусі. Зразумела, што тут он таксама пакуль чакае сваіх часоў. Я раблю наступны уже трэці зборнік, таксама збіраю грошы, збіраю песні. Грошы — это вечная праблема. Будуць грошы, я спадзяюся. Але мы сможам выдаць, у любым выпадку мы падрыхтуем гэты зборнік, паглядзім, якім тиражом можам выдаць. Сэнс у тым, што мы пераможам калісьці, гэта ўсё наступіць. І хочу вернуцца дадому не з пустымі рукамі. Хочу вернуцца, каб у нас уже был так на запасе матэрыялу, чтобы гэта ўсё было. І ввогуле спадзяюся, што такіх пытанняў для хароў нам няма чаго спяваць, больш не будзе. Вось ад наших словаў удзячнасці ад наших гледачоў. Максім, у мяне не пытанне, а просто словы падзякі за тое, што вы рабілі і працягваеце рабіць. Дзяніс Салагуб, сапраўды самая натхняючая ініцыятыва. Дзякуй. Дарэчы, вось вы цікавую тэму там закранули. З аднаго боку, вось просто рэпертуар для хора такого шматгалосага, але вот з іншага боку, глядзіце, іншыя народы, іншыя нацыі, якія праходзілі там нейкі шлях рэвалюцыі, пратэстаў, нейкіх масавых зрухаў, яны маюць цэлы шэраг такіх вось, скажем так, песень, гімнаў, якія спяваюць усё раз, умоўных марсельез там, песні супраціву. Такія, якія вось падчас там нейкіх такіх вось народных узрушэнняў, з якімі ідуць, а у беларусаў атрымліваецца, яны былі ці не былі ўвогуле? Ці можа быць, вот як кажуць, мы такі талерантны, спакойны, ціхі народ, што мы нават песень такіх вот не напісалі, якія можна падчас з такіх гістарычных зварушэнняў наперадзе калоны ісці і спяваць? Былі. Самае, што цікава, што яны былі, песні жаўнераў, песні на розныя часы, яны былі напісаны і даваенныя песні, да, вось это 100 гадоў таму напісаны, і падчас вайны яны былі гэтыя песні. Просто нейкім чынам пасля вайны, калі пачалося мірнае жыццё, вось яны пахаваліся разам з людзьмі, якія іх спявалі, і ўсё. І вот мы забыліся на гэта. Я так думаю, што яшчэ прасоўванне там рускай культуры у Беларусі спрыяла таму, што мы просто так, на нейкую паліцу, яны былі гэтыя песні. І самае нейкім чынам нават страшэннае, калі ты адкрываеш твор, напісаны 100 гадоў таму, чытаеш вершы, да, спяваеш, слёзы цекуць, таму што гэта вот, пісала бы хтосьці напісаў учора пра нас, пра мяне, пра ўсё тое, што адбываецца зараз, пра эміграцыю, да, пра гэтыя часы, уже ўсё напісана. І песні гэтыя былі. І тое, што песня суправаджае ўсе народы, напрыклад, мы у Польшчы, мы таксама ведаем, што кожнае паўстанне мела свой такі музычны рэпертуар. То бок і паўстанне, якое было варшаўскае паўстанне, там просто такія, яны збіраліся, былі спецыяльна напісаныя гэтыя песні. Песні супраціву, песні паўстання. Гэта заўсёды суправаджала. Ведаеце, можа таму менавіта вот зараз у наш рэвалюцыйны час, такой же рэвалюцыі у нас яшчэ не было. Першы такі вось беларус падняў галаву. І чаму спрацавала вось гісторыя з хорам, чаму яна адгукнулася? Відаць, ёсць у нас такая ўнутраная патрэба. Песня ж наша не для разрыўкі, да, не то, што тут павесяліцца, а яна вось штосьці такое ўбуджае у нас, аб'ядновае, і нам захацелася вот з песні прайсці па маршы. Чаму зараз усе там беларусы ведаюць там песню «Сцяг», там, пагоніць, дзякуй Богу, уже все нарэшце ведаюць, і уже спяваюць без вольнага хора на вуліцах самі. Ёсць так у нас унутры вот гэтая патрэба, яна заўсёды ёсць і была. Вось яна спала нейкім чынам, і песні былі забыты. Таксама, калі ты не выхоўваешся на гэтых песнях, то бок вот песня там з рускага свету, я нічога супраць не хачу тут казаць, но яна не будзе адгукацца у нас ніколі. Яна не будзе падымаць, да? Нейкія спробы там, а давайте заспяваем штосьці на расійскую, вот яно не працуе. А вот песня адтуль, я не ведаю, праз пакаленне, да, у нас штосьці будзе. Шоўкае. То бок атрымліваецца, што вольны хор яшчэ меў, калі быў у Беларусі, такую адукацыйную мэту. То бок дзякуючы вам, дзякуючы гэтым спевам, беларусы нарэшце вывучылі беларускія песні.
Ну так, потому что это был вот для мяне просто такі цуд был самы, калі мне вот запытаць, вот что тебе самое там яркае ўспаміны пра вот часы рэвалюцыі, гэта двары, вот гэта тое, что адбывалася ў дварах. Ну это было что-то неверагодна. Я па-першае в Менску бачыла, пабывала, відаць, уже паўсюль. І калі ты прыязджаеш у двары, эти ліхтарыкі, сталы, гарбаты, людзі ходзяць, кніжкі беларускія, лекцыі, мужчыны ў дварах, да, то бок яны сам слезлі з канап, скончылі Не толькі дзеці з мамамі і песочніц. футбол, да, і яны прыйшлі ў двары, і вось прыходзіць вольны хор, рэакцыя, канешне, ну там гурт Квін прыехаў. Это такая, это дакладна, яны хор, так, што гэта? Таму што весь час там, ну хор, а што такое хор? Там ці дзеці спяваюць, ці бабулечкі ў царкве. Яны тут жадна хваталі зборнікі, мы прыносілі спеўнікі, мы прыносілі просто там раздрукаваныя тэксты, і мы вучылі спяваць. То было, такая была опцыя, што штосьці мы спяваем, просто паказваем песні, а некаторыя давайте вучыць разам. Варштаты такія. Да, просто такая вот такі інтэракцыў з народам. Это было, ну, неверагодна, як людзі на гэта ўсё ішлі. Часам было так, што ўжо не было сэнсу. Яны ўсё ведалі ўжо, мы прыязджалі туды, куды там, ну, толькі заспяваем разам, яны вучылі гэта ўсё самі. А часам просто гэта был такі працэс, ну, вельмі класны. І у нас там бывае, у нас есть 3 вольных дні, і там 10 заявак у двары. І такой сидзіш, блин, куды паехаць, як это выбраць, як вырашыць. І нават уявіць себе, калі б мне хтосьці сказаў, што вось такі будзе послухай, да, тут будут во дворах вас там чакаць і рваць на кавалкі, да ну перестаньте, что вы гаворыце такое? Не, ну што вы, калі раптам сталі цікавыя беларускім дварам філосаф Мацкевіч, так, пісьменніца Севярынец, нейкія гісторыкі, якія нешта там расказваюць. Так чаму ж вот... Хор, это ж ну вось яно ўсё, да, ўсё сышлося, адгукнулася, мы самі з адкрытымі ртамі слухалі все гэтыя лекцыі, гэта, ну вот эта атмасфера, да, вось неверагоднасць. І вот ты все людзі, якія з табой побач незнаёмыя, яны просто такі блізкія сябры. Вот это адчуванне, што вось вы глядзіце адзін на аднаго, вы разумееце, вы вось вот і такая еднасць, якую просто, ну, давно такого мы не адчувалі, конечно, як нацыя. Тут это ўсё спрыяла, да, ўсё прабудзілася і запрацавала нарэшце. А як нарадзілася ідэя гэтых вашых лятучых канцэртаў? Такія партызанскія, вот не ведаеш, які мост узарвуць зараз гэтыя партызаны, дзе яны з'явяцца? Не магу назваць прозвішча, не я гэта прыдумала, але ёсць такі класны адзін хлопец, які гэта ўсё прыдумаў. Увогуле, калі было ўжо немагчыма збірацца на ступеньках філармоніі, калі там просто, ну, на бяседы сталі вадзіць, там забаранілі, і ўсё это ўжо трэба сыходзіць. Ну, вы разумееце, за тыдзень дзень, і там уже так сабралася актыўная такая група, ну, там было пад 400 чалавек. То бок ніхто не збіраўся зрабіць стоп. Трэба было рабіць нешта далей. І, ну, нейкім чынам так натуральна прыйшла вось ідэя, што, ну, окей, калі гэта нельга рабіць тут, ну, будзем рабіць там, у іншым месцы, дзе гэта можна рабіць. Ну, як можна? Умоўна, кажучы, можна. Тут дапамагло, што, типа, у нас ковід, можна хадзіць у масках народ, і таму, калі збірацца ў гандлёвых цэнтрах і спяваць, ну, так не адразу зразумееш, хто спявае, хто не. Ну, то бок такая нам была дапамога маскіроўкі, таму што, канешне, калі ты заходзіш у любы, і гэта пачынаецца нейкім месцы, там сразу ахова там пачынае рухацца і там шукаць вачыма. Ну, ёсць там вот эти там 3 хвіліны, за які можна паспець гэта зрабіць. Ну, і гэта ўвогуле... Гэта, калі рабаўнікі, да, ёсць спецыяльны чалавек, які сочыць за таймам, да? Раз, поліція прыедзе праз 30 хвілінаў. Ну, уже падчас спявання ты уже не можаш пакантраляваць, ты уже в працэсе заняты. Нам нават мы тэлефоны з сабой потым нам нельга было браць. Насамрэч, гэта калісьці можна там напісаць такую курсавую працу, як ладзіць партызанскія такія спевы. Калі ты не ведаеш ніводнага, ну, амаль ніводнага, я там ведала толькі тых, кого там сама правяла, імя і прозвішча, чужыя людзі. Нельга нічога расказваць, нельга расказваць пра сваё дзела ў вольным хоры, і дагэтуль гэта мы трымаемся гэтай палітыцы. Ты за гадзіну атрымліваеш такую інструкцыю, дзе, калі, што. Ну, вось, зарэагаваў, змог, прыехаў. Ёсць такія правілы паводзінаў, да, там, ну, дзе ты павінен стаяць, там просто раскладка такая, кожны месяц,
вот такі фотаздымак там дзе хто стаіць, дзе будзе той, хто кіруе, як ён будзе выглядаць, таму што... Сур'ёзна вы адносіліся да справы. Не, насамрэч, да, гэта была такая партызанская гісторыя. Ну, і там трэба заспяваць, хадзіць, нават часам, я спадзяюся, што... Ну, уже мы зараз гэтага не можам рабіць у Менску. То бок там всякие прыёмчыкі, як так зрабіць, быццам бы ты сам ты можаш спяваць і здымаць, быццам бы ты там збок. Ну, карацей, там рознымі карысталіся. Ну, просто как все это в себе не выдаваць. Цікава, што вот в таких моментах вот ты приходишь на некий там гандлёвы центр. У нас в Украине война, революция, на марше мы ходим у неделю, ну а также люди живут, трэба есть и ходить. И вот они такие ходят там по крамах с этими спицами, там не веду, с пакетами, с торбами. И вот начинает гучаць хор, яны плачут с того боку, а ты с этого боку плачешь, потому что вот это изноў таки, они просто все скидают, они становятся на место, они начинают там падымаць знак перамогі, яны пачынаюць штосьці спяваць з табой. Гэта было вось на нейкі момант мы ізноў разам, да, мы ізноў вот гэта падтрымаць, што не даць людзям, ну, вось забыцца, не даць людзям просто смириться з чымсьці, засумаваць, так. Гэта такая была падтрымка. Вось для мяне гэта заўсёды было пытанне, чаму яны нас ганялі, ну што, песенкі спяваем, да? Ну, дарэчы, ну вот аб чым тут гаворка, гэта ж, ну, так вот настолькі, чтоб уже нас да крымінальных спраў давадзіць. Ну вот уладам патрэбна, чтобы все ходили зашуганыя, смурныя, там і баяліся, і такое все было. А мы рабілі троху, сапсавалі іх план, парушалі, тому што мы там узрушалі іншыя пачуцці, якія ім не патрэбны. Слухай, а ёсць нейкая лічба, колькі ўвогуле такіх вылазак вы зрабілі? Ну, калі у вас так все сур'ёзна, вы там расстаўлялі план, дзе хто стаіць, што робіць, то, можа быць, і ёсць нейкая лічба? Не, я думаю, што мы гэта все можам падняць, гэта все падлічыць. Що товарищ майор все запісаў. Ну, слухайце, не было такой мэты падлічыць, але я думаю, што уже у нас з верасня пачаўся больш такі працэс, калі я зразумела, што у нас не... То бок вот эти вот вылазкі з песняй «Пагоні» і «Магутны Божы», да, ну і там, можа, ваяцкі, больш нічога не было. А калі мы сталі рабіць аранжыроўкі, і не толькі я, розныя кампазітары сталі рабіць аранжыроўкі, збіраць гэтыя ноты, стала зразумела, што трэба рэпетаваць з хорам, увогуле, каб вывучыць гэтыя песні самім хорам. Не ўсё можна вывучыць самастойна, таму там уже калі стаў працэс рэпетыцый, гэта было больш небяспечна. Вось як это там сабрацца, мы знайшлі дзе рэпетаваць, окей, там сталі збірацца. Самае цікавае, што, ну, тут музычны працэс, мне трэба праслухаць людзей, каб разумець, хто яны, што яны, да? Там не ўсе ўжо да гэтага боку. Насамрэч, прафесійная хваля яна сышла даволі хутка, тых супрацоўніка. Засталіся якраз аматары і такія, ну, самыя верныя людзі. І это там 300 чалавек у любым выпадку. Кагосьці трэба было праслухаць, зрабіць, карацей, зрабіць з гэтага хор. Гэта было, конечно, цікава. А як гэта зрабіць бяспечна, то бок у нас было такі 3 ступені праверкі чалавека, каб ён уже патрапіў да мяне, напрыклад, на праслухоўванне. Ну, как просто вот адразу мяне не падстаўляць. Ну, просто каб... Таму што, ну, патрапіць у гэты рух вельмі проста было, так, ну, на пачатку. І хто туды патрапіў, з якой мэтай. Ну, то бок, да, это такие были ступені. Абавязкова трэба даведацца пра жыццё чалавека да рэвалюцыі, хто цябе ведаў, ну, то бок, хто можа пацвердзіць тваё там асобу і так далей, ну, складана. Ну, а вось уже калі пачаліся рэпетыцыі, гэта бы такі, ну, узрост, да, мы пасталі набіраць гэтыя творы. Я зараз сама не магу так зразумець, як мы гэта зрабілі, што мы ўжо пры канцы верасня запісалі альбом. Ну, дарэчы, ну, это просто немагчыма нармальнымі сітуацыі, калі у тебе там нават просто свой хор, ты рыхтуешься да запісу альбома. Тут просто новыя песні, якія мы там учора вывучылі, сёння паўтарылі, заўтра запісалі. Не, я, конечно, разумею, што якасць там уже не такая самая прафесійная, но насамрэч такая экспрэс-версія стварэннем. Было ўнутранае адчуванне, відаць, што трэба гэта тэрмінова рабіць. А ведаеце, ёсць такая штука, мы уже самі жартуем, што вот на ўзроўні вот энергіі, да, вот калі ты вельмі хочаш, і вось чужыя людзі, якія там... Ёсць такі момант, калі вось людзі спетыя, яны гучаць разам, ну, яны там падобнага. Хор не пёстры, да, ён спявае, ну, як агульна некае цэлае, цэльнае, а не ўсё па-рознаму. А тут же не было такой магчымасці, людзі сабраліся, ну, зусім розныя, з розным узроўнем падрыхтоўкі. Як вот мы жартуем, што нейкая такая там сіла там свыше нам дапамагае, каб просто вось ад таго, што мы так вельмі гэтага хацім, у нас атрымалася вот стаць хорам за, ну, просто вельмі кароткі срок.
Атрымліваецца, вот я хацеў задаць пытанне, но зараз слухаю, фактычна вы на яго адказалі, што ладно, першы раз прыйсці, таму што такі строгі кіраўнік хора. Адкуль вы ведаеце, што я строгі? Ну як вы ж сказалі, не прыйдзеш, значыцца мы не хор. Да, я строгі на самом деле. Ну дык вот, а вы говорите, я ж тоже вот как бы рэнтген. Але потым, калі стала відавочна, што гэта ўсё, да, ёсць уздым. Ёсць пэўны час, вот калі вот такая эмоцыі, калі становіцца відавочна, што ўсё это цягне за сабой пагрозу рэпрэсій, пераследу ўсяго, то есть вот как людзі адсыпаліся. Згубілі палову. Ну, у нас адразу палова згубілася. Але вы кажаце 300 чалавек. На пачатку было так. То бок мы так трымаліся вот ад жнівня да амаль канца кастрычніка, пакуль мяне не затрымалі. А гэта было такое, і пайшло там па чарзе у нас такі там адзін за адным затрымалі там на працягу 10 дзён. Ну, нас было шмат, карацей. І для кагосьці гэта было ўсё, стоп. Ну, то бок у кожнага свой узровень, вось калі ты ідзеш на гэтыя рызыкі. Вы ж разумееце, што кожная рэпетыцыя гэта было рызыкоўна. Там мы спявалі на марш, ну гэта ўсё было рызыкоўна. Толькі тады мы яшчэ так думалі, што я насамрэч сама не хавалася, і мне казала, да ну не можа быць такога, што нас будуць за песні. Ну вось пакуль на сваю скуру не адчулі. Ну а хтосьці не справіўся і сышоў. Палову мы згубілі пасля такіх першых хвалі рэпрэсій. І як вот затрыманне было звязана менавіта вось з гэтай дзейнасцю. Да. Вы ж так і сказалі, гэта вы, а вы такая у масцы. Я? Паглядзіце на мяне, как я вообще магу? На допытах это было... Не, ну было... На допытах мне адразу показалі ўсе відэо, дзе я са мной, у них усё ёсць ужо. Ну, я просто казала, што так, я дырыжор хору і так далей, і просто вось бачу, хор спявае, падыходжу, не магу нічога з сабой зрабіць, пачынаю дырыжыраваць рэфлектыўна. Ну, і там самае было гэта, вот это ваше магутны Боже, вот хто вам это все сказаў спявач, навучыў? Як вам сваіх настаўнікаў з музычнай школы пачынаць, или уже адразу ідзем да акадэміі музыкі, хто вас навучыў? Ну, карацей, ну, мне тут, вы пытаеце, у меня есть такая цудоўная паперка голубого колеру, там, дзе напісана, што я там такая-то, такая-то, павінна ў тым, што парушыла закон, таму што яна такая-то, такая-то спявала песню «Магутны Боже». Вообще, там просто так ужас, написано, как да. можно было до такого вот... Слухай, калі стала зразумела, што трэба з'язджаць? І як вось гэтая ўся дыслакацыя вольнага хору адбывалася? Ну, это такі страшэнны перыяд у нашым жыцці, які дагэтуль цягнецца. Сказаць, што мы там супакоіліся і прызвычаіліся, яшчэ не магу. Сталася так, што вось апошняя акцыя, якая там зладзіла вольны хор на Камароўцы, выклікала шэраг вот такіх незадаволеных водгукаў з таго боку, і тым больш там ввогуле савецкі раён, у них там паперак горла гэта там ўсё каля Камароўкі адбываецца. І так сталася, што моя справа таксама у савецкім раёне, таму што я там, па-перше, у меня две справы. Першая справа якраз таки пра савецкі РУВД. І заняліся ўжо это непасрэдна супрацоўнікі КДБ. Там была такая задача, это не першы раз нам яны не ставілі, а тут уже так агучылі знайсці, ліквідаваць там, ну ўсё, карацей, знішчыць. Ну і сталі калі хапаць, то бок я да той пары яшчэ думала, што ну окей, што там мне чакае, яшчэ раз 3-4 дні там, ну гэта можна. А калі сталі хапаць уже наших людзей і патрабаваць там, напрыклад, даць паказанні супраць мяне, яны ведалі, называлі маё імя, прозвішча, хто я такая, чым я займаюся. У той момант я знаходзілася не ў Беларусі, мы адпачывалі ў іншай краіне. Яны ведалі, у якой я краіне, якім я горадзе знаходжуся. І казалі, што просто вот яна вернецца, і мы яе бярэм. Спачатку я слышала, што гэта арганізацыя экстрэмісцкай дзейнасці мне прыпісвалі. Ну, а потым, як усім нармальным людзям, акт тэрарызму. Там это зараз такая вельмі папулярная у нас, папулярны артыкуль крымінальны, там ад 8 до 20 да, смяротнага пакарання. Потым яны сталі затрымоўваць, то бок кожны, хто выходзіць адтуль, звоніць мне, Галя, это можно вырезать? Не, ну добра. Добрый вечер, называется. То бок не можаш вяртацца таму, што тебе будуць там трымаць, і тебе чакаюць там ужо адразу. Потым яны сталі затрымліваць проста людзей, які не маюць дачынення да вольнага хора. І яны ведалі, і дакладна
Они кажуць, што мы ведаем, што вы там не спяваеце, а вы ж ведаеце там усіх. Калі вы там дадзіце паказанні на кагосьці, вас там лёс будзе лепшым. Ну, то бок сталі такія сур'ёзна ўжо ціскі ладзіцца. Для мяне было зразумела, што вяртацца я не магу, ну это без сэнсу, я там сторму не дапамагу. І мы сталі вывозіць людзей, які сталі таксама пагражаць, ім сталі менавіта тых, хто ўжо сядзеў за вольны хор. Самы просты шлях для іх, это сталі прыходзіць за тымі, хто ўжо калісьці патрапіў. Мы сталі вывозіць яшчэ напрыканцы вясны людзей у Польшчу, дапамагаць ім прыязджаць сюды. Былі выпадкі, калі проста хавалі людзей па кватэрах, і там, не магу зараз усяго казаць, но это такі был непросты шлях. Вывозілі праз розныя краіны, часам трэба было дзесьці адсидзецца. І напрыканцы чэрвеня я сама сюды прыехала ў Варшаву сюды, і мы сабралі такіх самых небяспечных людзей, якія былі на волі. Частка яшчэ было затрымана да той пары. Вось это было такое вымушаная эміграцыя, і што рабіць далей? Ну так. То бок проста адсидзецца, ці будзем штосьці рабіць. Конечно, першыя часы это вельмі так стрэсава было. Просто вось як нам... то бок ніхто не планаваў, да? Кінутыя там дамы, працы там і ўсё. І такое, што ты разумееш, што чаму мы пашлі ўвогуле вольны хор? Чаму мы пашлі спяваць? Таму што мы супраць гвалту, супраць падману, так? Штосьці змянілася? Не можам скончыць. Працягваем так, як можам. І было вырашана, што мы будзем працягваць там, дзе мы зможам гэта рабіць. У любым выпадку онлайн-канцэрты, які можам трансліраваць на Беларусь, мы будзем рабіць. Нейкія акцыі, ўсё, што мы можам дзесьці крычаць, казаць пра Беларусь, мы будзем гэта рабіць. І дадаткова, што да, мы хацім, как у беларусы слышалі сваю песню, і таксама гэта можа яшчэ кагосьці падтрымлівае. І там, каб па ўсім свеце яна разляцелася. І дзе б мы не спявалі, на любых канцэртах, галоўнае нашым это, мы расказваем, мы паказваем, мы гаворым пра Беларусь. Каб людзі таксама тут не прызвычаілись, у них там уже это год, это вайна, разбяруцца калісьці, да? Все людзі павінны зразумець, як это важна і блізка для кожнай еўрапейскай нацыі, таму што калі будзе у нас зусім усё страшэнна, так гэта таксама адгукнецца і на іншыя народы. Таму не даць пра сябе забыць, пра беларусаў, пра тых, хто зараз... Мы проста павінны гэта рабіць. Нават за тых, хто зараз сидзіць за кратамі, і дзеля іх мы павінны гэта працягваць. Кажется, ці атрымалі вы нейкую падтрымку, дапамогу? Я не ведаю, тут можна казаць, конечно, ад самага верху, я маю на увазе там офіс Ціхановскай, штаб Латушкі, там, ці яшчэ хто-небудзь, там, ці, можа быць, проста ад нейкіх зацікаўленых структур, арганізацый, ці ўсё даводзілася вырашаць, рабіць, прабіваць самім? Мы, калі сюды прыехалі, мы, конечно же, там казалі там, што мы зараз вольны хор тут, гэта было таксама важна сказаць, каб вы проста адчапіліся ад менскіх, і проста ўжо было зразумела, все, вольны хор тут, уже там не чапаеце нікога. Так мы, конечно, мы не звярталіся за дапамогу, насамрэч, як вы кажаце, там ні да Ціхановска, ні да Латушка. Ввогуле мы ведалі і разумелі цяжкую сітуацыю, якая колькасць беларусаў тут знаходзіцца. Мы звярталіся па дапамогу перадусім юрыдычную. Частка людзей звярнулася там па фінансавую дапамогу да ЦБСу на першыя там крокі. Это просто некалькі людзей, якім там маглі гэта себе дазволіць. Насамрэч нам вельмі пашанцавала сустрэць добрых палякаў, якія нам дапамаглі. Я думаю, что их имёны я так дакладна могу называть тут. Я лічу, что вот есть такі чалавек, это дырэктар інстытуту Пілецкага ў Берліне, Ханна Радзіёвская, которую мы сустрэлі ў Берліне на нашым першым канцэрце. Яна полька. І яна нам, яна просто як анёл нам дапамагла, таму што яна адразу нам дапамагла вырашыць там, дзе нам рэпетаваць, там пазнаёміла нас там з Домом культуры, з цэнтрам культуры волі, якія там з радасцю адкрылі свае дзверы, каб мы маглі там працягваць і штосьці делаць, якія там сказалі, будзем з вами супрацоўнічаць, будзем з вами разам, там вы тут не адні, мы вам дапаможам. Увогуле, калі ты прыязджаеш, ты не ведаеш нікога, нідзе, як тут што ўвогуле працуе.
тебе тут трэба нейкім чынам жыць, і нават арганізацыя гэтых канцэртах, да, ты у чужой краіне, ну, валоданне мовай у кагосьці ёсць, шмат у каго няма, куды гэта грукацца, ну, вы ж разумееце, калі ты просто пагрукаўся ў дзверы, я хачу вас зрабіць канцэрт, гэта адна справа, калі за тваёй спіной людзі добрыя, якія дапамагаюць, тая ж самая Ханя, якая нас там звязала там з музеем паўстання, там з замкам Крулевскім. Ну, вельмі нам дапамагае вось арганізацыя канцэртнай дзейнасці. А гэта такі выпадак цікавы для мяне, таму што гэта чалавек, які увогуле нічога не ведаў пра беларускую культуру, вот просто зеро. І калі мы прыехалі ў Берлін з першым нашым канцэртам у эміграцыі, яна першае сутыкненне з беларускай культурай — это вольны хор. Напрыклад, мы там, у ёсць любімая песня «Жыве Беларусь», яна ведае на памяць. Яна доўгім часам была ўпэўнена, што гэта толькі вот наша песня, і яе ўвогуле ніхто не спявае. А хто аўтар? І ўвогуле, колькі гадоў яна ідзе жыве, яна гэтага не ведала. Было вельмі цікава так ей потым расказаць. І гэты чалавек, вот можна сказаць, закахаўся ў беларускую культуру, у беларускую музыку. Яна пачала вучыць беларускую мову, яна стала чытаць беларускія кніжкі ў польскіх перакладах, яна стала цікавіцца беларускай культурай, і гэта зараз уже такі, ну, вельмі свядомы чалавек. І для яе вот праз вольны хор яна адкрыла вось, наколькі гэта цікава, ну, нават нічога не ведала пра краіну, пра такую Беларусь. Это так дзіўна, но это не дзіўна, это шкада, конечно, але мы ж суседзі, да, і это нічога пра нас не ведаюць. І яна вось праз гэтае вот каханне да нашай культуры, яна захапляецца там, вот, ну, ты мірны жыхар, жывеш са спакойным свеце, тут ты бачыш людзей, якія вось, для яе был жах. Вот мы прыехалі ў Берлін, а потым нам ехаць у Варшаву. Просто у нікуды. Як вы поедете? Ну, вот поедем. Ну, техником, видать, поедем. Куды вы поедете? Мы не ведаем. То бок, яна просто была, ну, еўрапейскі чалавек, здзіўлена, вось, як так можна, там, дарослыя людзі, мы не некія там студэнты, а просто без нічога, і яна просто, ну, падхапіла нас, і нам падказала, дзе там можна жыць, дапамагла нейкія праграмы, чтобы гэта все нам частку там аплаціць, калі мы маглі бы жыць там дзесьці. Ну, то бок, і праз яе мы пазнаёміліся з шмат такімі палякамі, якія вельмі адкрыты для беларусаў. Просто для мяне гэта такое, ну, такая салідарнасць. Яны вельмі адчуваюць, разумеюць і хочуць дапамагчы. І вось з боку палякаў падтрымка просто неверагодная. Я разумею, што тут мы ні на кого не пакрыўджаны. Это трэба просто разумець маштаб бедствия, да, што зараз атрымліваецца, калі там сотнямі людзі прыязджаюць, і такіх механізмаў дапамогі нармальнай тут няма, таму што ніхто да гэтага не был гатовы. Такіх структур, як там ЦБС, ці беларускі дом, ці там іншых, павінна быць тут 10, каб яны працавалі на тое, каб дапамагаць людзям. Таму, канешне, мы там стараліся не вешаць там сваіх праблем. Мы супрацоўнічаем з беларускім домам, таксама нам, калі там штосьці патрэбна, они нам дапамагалі. Там праводзілі іх канцэрты. Але я разумею, што ўсё ж такі, ну, нам трэба будаваць сваё самастойнае жыццё тут. І моя задача, перадусім, просто захаваць калектыў. Прычым захаваць яго і польскую версію, і беларускую, якая жыве. Ну что ж, на заканчэнне Аркадий Веселовскі піша: дзе зараз вольны хор выступае? Я вот слухаю вас все ж таки, ну і бачу троху по геаграфіі выступаў, вялікая цікавасць, шмат паездзілі, яшчэ якія планы і дзе бліжэйшым часам вас можна паслухаць? 9 лістапада будем спяваць у Берліне, 12 будем выступаць у філармоніі Шчаціна, а 14 лістапада на закрыцці фестываля Бульба-Муві ў Варшаве, гэта на бліжэйшы час. Запланаваны канцэрты яшчэ будуць у Аўстрыі, у Чэхіі, у бліжэйшыя месяцы. Мы плануем на кароткі тэрмін, таму што ўсе хочам вярнуцца дадому хутчэй, і нават страшэнна штосьці планаваць на вясну, бо вельмі хочацца ўжо быць дома. Таму вось да канца гэтага года яшчэ ёсць планы, і я думаю, што абавязкова штосьці на каляды мы таксама выстрэлім з чымсьці. Разумею, што зараз не да святаў, як і заўсёды, але беларускія калядкі — гэта таксама частка нашай культуры, і заспяваем. Безумоўна. Ну а што ж, а я яшчэ хацеў чамусьці так падумаў, што памятаеш, колькі было гэтых ласкавых маяў, якія ездзілі з песні. Да. Вот каб вольных хароў было. Это наша мара. Просто каб вольны хоры — гэта ўся Беларусь. Хай яны ствараюцца па ўсім свеце,
і мы чакаем моманта, калі будзе магчыма сабрацца на стэле шматтысячным хорам такіх сабраных ласкавых, вы кажаце, маіх разам ласкавых хораў. ласкавых вольных хораў разам і заспяваць годныя песні. Так і будзе. Так і будзе. Што ж, верым, што так атрымаецца. Верно. Дзякуй вялікі. Па-ранейшаму проста кіраўніца вольнага хору Зміцер Лукашук і Марыя Калеснікова. Жыве Добрый вольны приход. хор. Жыве вечна.